А вы ведалі, што ў Беларусі існавалі таемныя мовы? І гаворка ідзе не пра эсперанта і масонаў, а пра звычайных людзей. У Іванаве на Брэшчыне ў зборшчыкаў ахвяраванняў была сакрэтная мова пад назвай лабарская гаворка. У часткі беларускіх жабракоў таксама існавала таемная мова любецкі лемент, а ў шопавалаў з Дрыбіна на Магілёўшчыне быў вядомы катрушніцкі лемезень. Палатно расказвае пра лабарскую гаворку, катрушніцкі лемезень і любецкі лемент. Лабарская гаворка. Лабары жылі ў Янаве, цяперашні горад Іванова ў Брэсцкай вобласці. Большую частку свайго часу лабары праводзілі ў дарозе і займаліся зборамі ахвяраванняў. Калі ў вас з'явілася пытанне, адкуль у сялян было столькі вольнага часу, то ў нас ёсць адказ. Справа ў тым, што жыхары Янава плацілі падводную павіннасць. Сяляне давалі гаспадарам падводы пад перавозку рознай прадукцыі да рачных прыстаней і ў горад. Праца на гаспадара займала не так шмат часу, а жыць было на штосьці трэба. І вось так з'явілася ідэя працы па пошуку ахвяраванняў. Лабарамі станавіліся праваслаўныя сяляне з Янава, але яны маглі збіраць ахвяраванне і для каталіцкіх храмаў. Частку з сабраных ахвяраванняў лабары, лішак, забіралі сабе як адплату працы. Лабары былі зацікаўленыя ў тым, каб сабраць шмат грошаў і таго, што прапаноўвалі замест грошаў. Лабары ніколі не хадзілі з ахвяраваннямі адны, а групай. Яны заходзілі ў глыб расійскай імперіі, хадзілі і па ўкраінскіх землях. Для таго, каб атрымаць грошы, лабары не цураліся і падману. Была гісторыя пра тое, як лабары прыйшлі да чалавека і прадставіліся 3 апосталамі. Лабары паказвалі чалавеку грамату, якую нібыта падпісаў сам Бог. Мужчына паверыў у рэальнасць граматы і ў тое, што да яго прыйшлі апосталы. Па чутках пасля чалавек звар'яцеў і памёр. Яшчэ адным са спосабаў быў знахарскі. Спачатку ў вёску заходзіў адзін лабар, які казаў камусьці з самых даверлівых людзей, што ў яго нешта адбываецца нядобрае, ці з хатай, ці з ім самім. А затым з'яўляўся знахар, які нібыта ўсё папраўляў. Нягледзячы на такія гісторыі, паводзіны лабароў кантралявалі, а за кепскія паводзіны каралі. У Янаве яны павінны былі паводзіць сябе набожна і вельмі прыстойна, каб не атрымаць сур'ёзнае пакаранне. Ад іншых сялян лабары таксама адрозніваліся вопраткай. Яны насілі шапкі з казырком, боты з высокай халявай. Шмат лабароў і нават іх жонкі былі пісьменнымі, што яны выкарыстоўвалі ў сваёй дзейнасці. У сем'ях лабары размаўлялі на дыялекце брэска-пінскага рэгіёна беларускай мовы. Жанчыны не ведалі лабарскую гаворку, ёй навучаліся толькі мужчыны. Мужчыны перадавалі веды сваім сынам, а яны сваім сынам. Сыноў пачыналі вучыць гаворцы з 7 гадоў. Гаворка была патрэбная лабарам падчас іх працы. Іх часта рабавалі, калі яны вандравалі і шукалі ахвяраванні. Таму для ўтрымання тайны і сакрэту сваёй жабрацкай прафесіі падчас выпраўкі карысталіся сваёй мовай, якую называлі лаберская гаврідня. Этнограф Тацяна Луцевіч лічыць, што лабарская гаворка сфармавалася дзякуючы запазычанням з розных моў, у тым ліку з нямецкай і грэчаскай. На жаль, лабарская гаворка страчаная, цяпер на ёй не размаўляюць. Рамяство лабароў прыйшло ў заняпад пасля Першай сусветнай вайны і польска-савецкай вайны. Янава аказалася ў межах польскай дзяржавы, і ў лабароў значна звузілася кола тэрыторый, на якой яны маглі б працаваць. У нашы дні на лабарскай гаворцы не размаўляе ні адзін з жыхароў Янава. Пасля Другой сусветнай вайны засталіся ўспаміны сваякоў, якія помнілі, якіх бацькі хадзілі за ахвяраваннямі. А падчас панавання камуністычнага рэжыму, калі савецкая ўлада ваявала за рэлігіі, дапамога на ўтрыманне і будаўніцтва цэркваў была непатрэбная. У 2006 годзе супрацоўнікі Іванаўскай раённай бібліятэкі стварылі дыялектычны слоўнік лабарскай гаворкі. Дарэчы, цікава, што ўнутры слоўніка пазначана, што ён руска-лабарскі. Ён быў раскрытыкаваны за недакладнасці. Даследчыкі лічаць, што з навуковага пункту гледжання выкарыстанне рускай мовы ў вывучэнні беларускага дыялектнага матэрыялу неабгрунтаванае. Філолог Юрый Чарнякевіч адзначыў, што аўтары слоўніку перакладалі лабарскія словы на рускую, хаця яны наўпрост суадносяцца з беларускімі словамі. У тым самым слоўніку, які склалі іванаўскія бібліятэкары і які крытыкавалі беларускія філолагі за шматлікія недакладнасці, налічваецца 299 слоў. Любецкі лемент. У 1890 годзе этнограф Еўдакім Раманаў, які сам паходзіў з Магілёўшчыны, апублікаваў даследаванне пра таемную мову любецкіх жабракоў. Любецкія жабракі жылі на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Раманаў адзначаў, што жабраванне не было прафесіі, якую адмыслова абіралі гэтыя людзі. Гэта была вымушаная мера для заробку грошай. Большасць з іх была людзьмі з інваліднасцю, якія не маглі працаваць, да прыкладу, на зямлі. Часцей за ўсё яны былі сляпымі, бо раней цяжка працавалі фізічна ці былі непрывітыя ад воспы. Раманаў апісваў некалькі катэгорый жабракоў.
Жабракі-стараверы. Сярод іншых жабракоў жабракі-стараверы мала размаўлялі. Яны насілі сумкі для збору ахвяраванняў, якія хавалі пад адзеннем. Стараверы хадзілі паасобку, рэдка ўдвух. Перад тым, як прасіць міласціню, маліліся, пасля таксама. Жабракі-абадранцы. Гэтую катэгорыю жабракоў складалі і мужчыны, і жанчыны. Такімі жабракамі станавіліся былыя дваравыя, адзін з відаў прыгонных сялян. Былыя вайскоўцы, бабылі, былыя прычытнікі, асобы, якія служылі ў праваслаўных храмах. Жабракі-абадранцы жылі ў гарадах, вельмі рэдка прыходзілі ў вёскі. Раманаў апісваў іх так: люди нравственно испорченные, грязные оборванцы, случайно выбитые из колеи сельской жизни. Жабракі-каталікі. Гэтыя жабракі жылі аддалена ў асноўным пры касцёлах. Яны збіралі міласціню пры касцёлах, гучна чыталі малітвы на працягу дня. Яны адзяваліся ў чорнае, не вельмі любілі хадзіць за міласцінай у горад, бо атрымлівалі яе ля касцёлаў ад вернікаў. Раманаў адзначаў, што гэтыя жабракі ў свой час бралі міласціну толькі ад каталікоў, але да канца 19 стагоддзя ішлі і да праваслаўных храмаў, але малітвы ўсё роўна чыталі па-польску. Жабракі юродзівыя. Юродзівыя былі папулярнымі ў народзе, па апісаннях Раманава хадзілі ў доўгай сарочцы і басанож. Юродзівыя атрымлівалі ахвяраванне і міласціны, якія аддавалі іншым жабракам. Па меркаванні даследчыка беларусы віталі жабракоў юродзівых у сваіх дамах, стараліся ўтрымаць іх якамага даўжэй, давалі ім месца для начлегу і новае адзенне. Аднак свая мова з'явілася толькі ў адной катэгорыі жабракоў – жабракоў-спевакоў. Гэтыя жабракі жылі на поўдні і на ўсходзе Магілёўшчыны, апраналіся ў белыя світкі, магеркі, якія, дарэчы, рабілі дрыбінскія шапавалы, лапці, насілі шмат торбаў. Яны былі сляпымі, хадзілі з кіямі і карысталіся паслугамі правадыроў. Правадырамі станавіліся хлопчыкі, радзей дзяўчынкі да 15 гадоў. Правадыры наймаліся жабракамі на некалькі гадоў, а бацькі правадыроў штогод атрымлівалі добрыя грошы за працу сваіх дзяцей. Жабракі часцяком збівалі правадыроў кіямі, іх апраналі ў лёгкую вопратку, ад чаго яны пастаянна замярзалі ўзімку ці восенню. Калі правадыры падрасталі, то маглі адпомсціць жабракам. Напрыклад, кідалі іх на дарозе і сыходзілі, альбо нават падводзілі іх да канавы, ракі ці балота, і тыя туды абавязкова падалі. Часта жабракі наймалі аднаго правадыра на некалькіх, каб зэканоміць. Жабракі-спевакі хадзілі па некалькіх паветах, часам выходзілі за межы губерній. Жабракі лічылі сваім доўгам пасці пешу да Кіева, і толькі адтуль маглі ехаць на параходзе ў кірунку дома. Жабракі часта бывалі на тэрыторыі сучаснай Украіны і Расіі. Частку з таго, што давалі жабракам, яны прадавалі, елі ці прыносілі дадому. Цікава, што ў гэтай катэгорыі жабракоў часта былі сем'і і нават зямельныя ўдзелы. Калі ў жабракоў была зямля і пра гэта ведалі мясцовыя, то яму ўжо не давалі міласціну. Яму прыходзілася хадзіць у больш аддаленыя мясціны. А чаму гэтыя жабракі былі спевакамі? Часцей за ўсё жабракі жылі пры цэрквах, дзе вучыліся не толькі спяваць псалмы, але і праводзіць царкоўныя службы. Бывала і такое, што беларускія сяляне клікалі на паніхіды ці на набажэнствы да якіх-небудзь падзей не святароў, а жабракоў за меншую плату. Акрамя спеваў, жабракі расказвалі розныя народныя казкі і вельмі баяліся, калі іх дазнаюцца іншыя і будуць адбіваць іх хлеб. Еўдакім Раманаў адзначаў, што з часам у жабракоў-спевакоў з'явіліся нежелательныя чарты. Даследчык апісваў, што яны часта пілі алкаголь, пасля атрымання міласціны займаліся варавством і развратам. Напрыклад, сам Раманаў сустракаў жабрака, у якога адначасова было 3 жонкі, а яшчэ быў выпадак, калі адзін жабрак быў у сувязі са сваёй 13-гадовай падчарыцай. Даследчык Раманаў быў упэўнены, што жабракі прыдумалі таемную мову па адной прычыне. На яго думку, яны так хацелі хаваць свае сакрэты ад мясцовых і адміністрацыі, якая часам пераследавала жабракоў. Самі жабракі расказвалі, што іх мову прыдумаў Саламон. Ужо ў канцы 19 стагоддзя жабрацкая моладзь не цікавілася элементам продкаў і выкарыстоўвала беларускую мову. Раманаў лічыў, што любецкі элемент мае моцнае падабенства з катрушніцкім лемезенем і мовы жабракоў слуцкага павета. Раманаў паспеў запісаць каля 1000 слоў у мсціслаўскім, клімавіцкім, чэрыкаўскім і чавускім паветах. У любецкім леменце выкарыстоўвалі беларускія выклічнікі, склоны, спражэння і ступені параўнання. Катрушніцкі лемезень. Першым даследчыкам катрушніцкага лемезеня, так называлі сваю мову дрыбінскія шапавалы, быў Еўдакім Раманаў. У 1899 годзе ён пабываў у Дрыбіне, дзе сабраў маленькі слоўнік катрушніцкага лемезеня, а таксама спрабаваў даведацца гісторыю і мовы і саміх шапавалаў. На канец 19 стагоддзя Дрыбін быў невялікім мястэчкам. Там жылі каля 1000 чалавек, палова яўрэяў, палова хрысціян.
Большасць была сялянамі, нязначная частка мясцовыя чыноўнікі і святары. У апісанні жыцця мястэчка Раманаў падкрэсліваў, што тэрыторыя, на якой стаяў Дрыбін, была не вельмі прыдатнай для сельскай гаспадаркі. Па яго словах, пасля адмены прыгоннага права большасць сялян адмовілася ад надзелаў. Ад гэтага дрыбінскія сяляне прыйшлі да заняткаў рамёствамі, а менавіта да шапавальства. Дакладна невядома, калі ў Дрыбіне пачалі займацца шапавальствам. У кнізе «Опыт апісання Магілёўскай губерніі» даследчык Сімановскі пісаў, што гэта рамяство ўзнікла ў 1830-е гады па ініцыятыве мясцовага памешчыка Антона Ціханавецкага. Дрыбінскі гісторыка-этнаграфічны музей расказвае яшчэ адну версію. Згодна з ёй памешчык запрашаў у гэтыя мясціны ўсіх ахвотных, а частка з тых, хто прыехаў і займалася шапавальствам. Раманаў лічыў, што шапавальствам займаліся значна раней. Пад канец 19 стагоддзя шапавальства стала сезонным заняткам. Працоўны сезон быў восенню-зімой. Сяляне заканчвалі сваю працу і займаліся стрыжкай авечак у канцы жніўня. У верасні дрыбінскія шапавалы бралі торбы з інструментамі, збіраліся ў групы да 10 чалавек і ехалі ў загадзя выбраны павет. Калі яны дабіраліся да прызначанага пункта, то ўжо там разбіваліся з вялікай групы па 2 чалавекі і разыходзіліся па вёсках і мястэчках. Часцей за ўсё абіралі Магілёўскую, Мінскую, Чарнігаўскую, Смаленскую і Арлоўскую губерніі. Шапавалы рабілі магеркі, шапкі і валёнкі. Праца для іх знаходзілася амаль у кожнай вёсцы. Заказчык даваў шапавалам месца для начлегу на час, які ім быў патрэбны для работы. Яны таксама елі разам з гаспадарамі. Раманаў адзначаў, што алкаголь падчас працы шапавалы не ўжывалі. За одну шапку яны зараблялі 5-7 копеек, за двухрадковую магерку 10. Хамутны лямец каштаваў 15-20 копеек, а валёнкі 30-40. За 2,5 месяца шапавалы зараблялі да 60 рублёў на дваіх. Першы восеньскі працоўны перыяд лічыўся самым галоўным і прыбытковым. Ён доўжыўся каля 2,5 месяцаў. Дадому шапавалы вярталіся да калядаў. Калі ў гэты перыяд не атрымоўвалася зарабіць шмат, то шапавалы адпраўляліся на дадатковую падпрацоўку перад масленіцай і вярталіся да Велікадня. У гэты час зараблялі да 40 рублёў на дваіх. Трэці раз шапавалы сыходзілі на заробкі ў сярэдзіне мая і вярталіся ў першай палове ліпеня. За гэты час атрымлівалі каля 30 рублёў на дваіх. Гэта значна менш, чым у папярэднія перыяды, бо сыходзілі яны не на працяглы час і ахоплівалі вельмі невялікі рэгіён. Частка шапавалаў, напрыклад, магла прапускаць перыяд перад Вялікаднем і выходзіць на сезонную работу толькі восенню-летам. Пры спрыяльных умовах двое шапавалаў маглі зарабіць каля 130 рублёў. У сваім даследаванні Раманаў адзначае, што ў шапавалаў была добрая рэпутацыя. Яны не кралі ў людзей, якія пускалі іх да сябе на час працы, а таксама не ашуквалі сваіх кліентаў. Белорусский мужик объясняет эту честность стремлением шаповалов приобрести хорошую репутацию в глазах заказчиков, при которой по условиям работы только и можно надеяться на получение заказов. Если это объяснение близко к истине, тогда легко допустить существование в среде шаповалов особого, неписанного, конечного кодекса, регламентирующего поведение и взаимные отношения ремесленников, писал Романов. Даследчык лічыў, што ў шапавалаў маглі быць так званыя старасты, якія пільнавалі, каб усе дакладна выконвалі правілы. Аднак Раманаў схіляўся да таго, што бядноты і цяжкае жыццё шапавалаў зрабілі іх больш ашчаднымі і сумленнымі. У дрыбінскіх шапавалаў была свая мова, якая лічылася таемнай. Яны не карысталіся ёй нават дома з роднымі. Катрушніцкаму лемезенню шапавалы вучыліся ад дзядоў і прадзедаў. На гэтай мове яны размаўлялі ў іншых мястэчках падчас працы, але ніколі ў сваіх родных. І гэтаму ёсць некалькі прычын, а Раманаў называе дзве. Шапавалы не хацелі, каб іх мову прафанавалі. Другая, шапавалы хавалі яе ад яўрэяў, бо нібыта баяліся, што тыя могуць праз яе эксплуатаваць шапавалаў. Раманаў адзначаў, што большасць слоў катрушніцкага лемезеня запазычана з беларускай мовы з прыбаўленнем прыставак «ку», «шу» і «эс». У некаторых словах пераўстаўляўся склад, а ў іншых змяняліся канчаткі з дабаўленнем новага суфікса. Сярод слоў з катрушніцкага лемезеня Раманаў сустрэў літоўскія, нямецкія, яўрэйскія, грэцкія і лацінскія карэнні. Сваіх скланенняў, спражэнняў, праназоўнікаў і злучнікаў у лемезеня няма. Яны выкарыстоўваюцца па тыпу, як у беларускай мове. Раманаў запісаў невялікі слоўнік катрушніцкага лемезеня ў 1899 годзе. Ён размаўляў з селянінам Якавам Леонавым і, дзякуючы яму, змог запісаць 372 словы, што абазначаюць людзей, часткі цела, пабудовы, посад і іншае. Пасля даследаванняў Раманава колькасць слоў ва ўмоўным слоўніку катрушніцкага лемезеня павялічылася да 1000 слоў.
Дзякуй, што былі з намі, гэта палатно і наш аповед пра 3 таемныя, але цікавыя гаворкі з Беларусі. Стаўце лайкі, падпісвайцеся на нас і расказвайце сябрам. Далей будзе яшчэ цікавей.